1, 2, 3. Привітання. Доброго ранку усім. Кася, привітання. Привітання! Ви на що мені перешкоджаєте? А чим цікаво ти так зайнята? Я подлічваю. Что? Подлічваєш? 1, 2, 3, 4, 5. Вийшла Кася погулять. Хопить Касі перешкоджать. Кася, ми з тобою повіталися, а ти на нас уваги не звертаєш. Ти зовсім невітливая стала. Хіба можна так про мене говорити? А що про тебе говорить, коли ти навіть вітатися не хочеш? Ні з нами, ні з глядачами Доброранка. Ну, добре. Зараз виправлюся. Наші поважані, мої любі глядачі, вітаю вас. А нас? А з вами я повітаюся після. А тепер, коли ласка, не перешкоджайте. Я лічу. 1, 2, 3. Кася, спинися. Ой, хлопчики, ви поглядите цікавий мультфільм, а я протягну свою справу. 1, 2, 5, да ще 6, да ще... Кася, тобі до этой пори часу не хапіло усе подлічить? Ну, добре, лічите хапіла. Вось і откажи, що ти так старанно подлічувала. Не что, а кого. Кого? Не нас званням незнарок. И вас так само. І нас? Я ж сказала, и вас так само. А чому ти такий великий перепис розпочала? Тому що мені вельми цікаво, кольки у мене сябров. І нам цікаво, кольки їх на самої справі. Коли б ви мене не перепиняли, я б подлічила усіх вельми докладно. Хвалююся, що на кого-нибудь забилася. Говори, кольки у тебе отрималося? Я не можу. Чому? Тому що не ведаю, як лічбу прочитати, яка я отрималася. Глядите. Ого! Кася, ми тебе віншуємо. Гэта ж так приємно мати стільки сябров. Ну, многих з них ви ведаєте, а з некоторыми я вас познайомлю. І ми зможемо записати їх у лік своїх сябров. Ваня, передай мне, коли ласка, малюнки и листы. Коли ласка. Гляди. Гэта портрет твоей сяброўкі, Кася. Дівчинку у жовтій сукенці зовуть Аня. Яна вельми любить гулять. Кожний вечір глядіть колиханку, а кожну раніцу починає з Доброранка. І ти з ёй знайомая? Ужо знайомая. Гэта моя новая сяброўка. А рассказала мне про яе моя другая сяброўка Варвара Войтик з Мінска. Вара і намалявала портрет сваёй сяброўкі, якая стала і маёй сяброўкай. Сама Вара вучыцца ў першым класе, чытае много кніг про космос і яшчэ ходзіць на гімнастыку. О! Любимое практикування Вари – стойка на голові і шпагат. Коли мы дали задание намалевать портреты своих лепших сябров, Варвара достала портрет своей сестрички и сябровки Анечки. А усіх, хто глядзіць Доброранак, мы лічым нашымі сябрамі. И самыми лепшими, між іншим. А тут яшчэ прыгожыя партрэты. Гэта таксама партрэты твоих сяброў. Так и есть. Глядите на эту девчонку с косками. Яна великая модница. Это одразу бачно. І імя яе Даша. Даша вельмі даверлівая і добрая. Яна любіць гуляць і весяліцца. И яна только что перешла у другий класс. Аўтар малюнка і ліста Віка Колосова з горада Бялынічы Магілёўскай вобласці. Теперь и Вика, и Даша мои сяброўкі. І нашы таксама. А ўсё таму, што дзяўчынкі кожную раніцу глядзяць Доброранак. Віка і Даша, спадзяемся, што вы і надалей будете аматарамі нашай праграмы. А я так люблю портреты, на якіх герои усміхаюцца. Усмешкі якраз ёсць на малюнку пад назвай «Я і мой сябар Даніла». Аўтар партрета наша добрая знаёмая Катя Кісялёва з Мінска. Катя піша, што у яе вельмі много сяброў. Катя, Аня, Доміника, одноклашка Кирилл, Микита, Настя, Ксюша. Ой, усіх не пералічыць. Але самы лепшы сябар – гэта Даніла.
Дякую, Катя, за такий пригожий портрет. Ми упевнені, що ти і надалі будеш удзельничати у наших вікторинах і конкурсах. І у хуткім часі ми отримаємо від тебе нові кольорові малюнки і змістовні листи. А мені яще вельми сподобався портрет лепшої сяброки від Ані Анісавець. Дівчинці тільки 5 років, тому написати лист їй допомогла матуля. А ось малюнок Аня зробила сама. Давайте доведаемся, что за пригожая девчинка на портрете. Гэта лепшая сяброка Ані, Кіра. Яна завжди допоможе у тяжкую хвилину. Ми вельми любимо гуляти з ёй у фей. Яшчэ мы любим маляваць. А тепер портрет ад маленькай мастачкі Ані Анісавец будзе ўпрыгожваць выставу сяброў. Дзякуй табе, Анютка. Самый час объявить, что усе удзельники конкурса «Портрет своего сябра» атрымаюць невялікія падарункі ад нас і ад часопіса «Рюкзачок». А мы нагадваем адрасы, на якія можна адпраўляць ваши новые листы и малюнки. Поштовый 220-114, город Минск, улица Макаенко, 9, программа «Доброрана». Ці электронны «Доброранок ТВ» @gmail.com. А зараз самы час зрабіць яшчэ адзін падарунак для нашых сяброў-гледачоў. Здагадваецеся, што гэта будзе? Вядомы мультфільм. Глядзім. Червоный, оранжевый, желтый, зеленый, блакитный, синий, фиолетовый. Усе колеры ёсць, нічога не пераблытана. А наши гледачи ніколі нічога не блытаюць. І мы не пераблытаем, што на малюнку дзве прыгожыя дзяўчынкі. Аня и Ксюша. Аня Навумчик, мастак и сапраўдная письменница. Катя, ты чаму так вырашыла? А ты лист почитай, что на малюнку дададзены, адразу зразумееш. Добра, читаю зараз жа. Вот что Аня пишет про свою сяброўку Ксюшу. Яна добрая, смешная, смелая и заўсёды дапамагае у бядзе. А пасля заняткаў мы сустракаемся и катаемся на велосипедах, гуляем у хованки и цацки. Трэба дадаць, што сяброўкі жывуць у горадзе Пружаны Брэсцкай вобласці. И яшчэ один малюнок мы не можем покинуть без уваги. Яго даслалі маленькая мастачка Дыяна Дзюбкіна і яе братик Уладзік. У лісце яны пішуць, што ім падабаецца добраранак. Дякуй, сябры! Нам вельми прыемна, калі вы гаворыце комплименты ў наш адрас. І на малюнку мы з Касей чакаем гасцей. І ўсе ведаюць, што ў добраранку чакаюць гасцей з самага ранку. І усім гостям добраранкаўцам мы рыхтуем самыя цікавыя сюрпрызы. І сёння таким сюрпрызом будзе мультфільм, які падабаецца усім дзецям без выключэння. Дарэчы, дарослых таксама будзе складана адцягнуць ад экрана. Адным словам, глядзім. Сябры мае, Кася, что ты задумала? аб'яўляю сакрэтны збор. Дзе і калі? Перад экранамі тэлевізараў. Мы якраз тут і сядзім. Можете зрабіць крок наперад, потому что я буду говорить тихо. Ну, Кася, любишь ты розныя сакрэты? А вы хіба их не любите? Яшчэ як любім. Калі ласка, цудоўна правядзіце выходные. Загорайте, гуляйте, читайте, малюйте. А ў панядзелак зранку я запрашаю усіх сустрэцца ў нашым добраранку. А 7 гадзіне раніцы на тэлеканале «Беларусь-3». Не праспіце.